Нічога так не натхняе чалавека, як магчымасць займацца улюбёнай працай. Тым больш, калі ёсць магчымасць рабіць гэта ў кампаніі добрых сяброў. А яшчэ асабліва прыемна адчуваць і перадбачваць вынікі сваёй працы, ад якіх зможаш у хуткім часе, можа і не ў настолькі хуткім, як хацелася б, атрымаць асалоду. Вітанкі! Гэта працяг нашай гісторыі пра ўзнаўленне старой хаты. Мінулыя часткі па спасылках, а мы працягнем. З-за таго, што ў даху хаты з'явіліся адтуліны, у якія час ад часу патрапляла вада, столя над памяшканнем, што мы назначылі дрывотняй, пашкодзілася і месцамі абвалілася. Думаю, выправіць гэта. Па большай частцы буду выкарыстоўваць дошкі, што ляжаць тут, на гарышчы, а таксама ацалелыя дошкі з дадзенай столі. Спачатку прыбіраю друз, пыл, кавалкі сена ды спарахнелую драўніну. Выбіраю ацалелыя дошкі і прыкручваю іх самарэзамі да бэляк. Хлопцы знізу напілоўваюць да патрэбных памераў дошкі на замену спарахнелых. Праз паўгадзіны маем дах у дадатковым памяшканні, а таксама вялікую надзейную пляцоўку для захоўвання іншых матэрыялаў, што спатрэбяцца пазней. На гарышчы, пасля скідвання ануч ды дошак, засталося яшчэ шмат дробнага смецця, сена ды пылу. Зграбаю ўсё гэта на вяжыч і скідваю ўніз. Спадзяюся, пасля гэтага дыхаць нарэшце у хаце стане вольней. Вяртаемся ў хату і выносім дошкі, што займаюць месца ў асноўным памяшканні. Разбіраем старую паламаную мэблю. Што яшчэ прыдатна да выкарыстання, на гарышча, іншае на дровы. Патрыху наводзім лад у хаце. Здымаем з вокон унутраныя рамы, каб дасканала іх вычысціць. Цяпер патрэбна папрацаваць венікам. Вельмі шмат пылу ды дробнага смецця. І падчас гэтай працы выносім усё, што перашкаджае вонкі. А само дробнае смецце, а гэта ў асноўным кавалкі старой тынтоўкі, цэглы ды засохлай гліны, выкарыстоўваем, каб засыпаць яміны на вуліцы. Наш першапачатковы праект атрымаў некаторыя змены, а таму пяройдзем непасрэдна да іх. Марылася зрабіць імправізаваную сцэну ва ўсходнім куце хаты, але зараз падумалася, што гэта лішняе. А таму аснову перагародкі, што калісьці дзяліла хату на дзве часткі, патрэбна дэмантаваць. Першапачаткова планавалася выкарыстаць яе ў якасці апоры да вышэйзгаданай сцэны, але цяпер яна проста перашкаджае, таму адрываю яе ад зямлі. Магчыма, падлогу ў гэтым месцы давядзецца потым зашкурыць. Цяпер пераходзім да каманднай працы. Я лезу наверх, брат перадае мне дошкі. Плануем скласці іх тут, каб не займалі прастору знізу, а па патрэбе будзем здымаць іх. Падчас гэтай працы атрымаўся цікавы момант. Справа ў тым, што пада мной калісьці была сцёбка, дзе захоўвалі бульбу. Пастаянная вільгаць, адсутнасць вентыляцыі і дадатковай для выпарэння тэмпературы прыводзяць да натуральных працэсаў гніення. І патрэбна толькі прыкласці невялікі ўплыў, асабліва, калі ў руках у цябе дубовая дошка, можна нечакана з'явіцца ў кадры. Ты провалился? Да. Под землю. Пашанцавала.
Дзякаваць Богу, схапіўся за край даху. Акурат на тым месцы, дзе я планаваў упасці, мы учора склалі дошкі. Так што пашкоджанні мог бы атрымаць значна больш сур'ёзныя. Значыцца, патрэбна ўнесці ў план працы выкладанне падлогі і тут. 2 хвіліны на абмяркоўванне падзеі, але патрэбна працаваць далей. Рэшту дошак хутка складваем на гарышчы і пераходзім далей. Выносім старыя непатрэбныя аконныя рамы, вонкі і разбіраем іх на запчасткі. Цэлымі пакідаю толькі рамы ад шыб. У галаве ёсць некалькі ідэй, куды іх рэалізаваць. Астатняе ідзе на матэрыялы, якія мы таксама выносім на гарышча. У знойдзеныя намі старыя жалезныя ночвы складваем сухую гліну. Пасля гэтага ў асноўным памяшканні нарэшце можна будзе прыбраць падлогу. На жаль, сюды ўлезла толькі палова сыравіны. Ночвы выносім вонкі. Спрабую падняць цырату з рэштай, але гэта безнадзейна. Пластык спакойна рвецца на кавалкі пад цяжарам гліны, таму пакідаем яе пакуль што. Толькі адсуняем ад сцяны, каб працягнуць працу. Працягваем усталёўваць плінтусы і закрываць дэфекты паміж падлогай і сцяной. Ізноў дапамагае шурубавёрт. Як добра працаваць на акумулятарах. Адсутнасць электрычнасці ў хаце больш не з'яўляецца вырашальнай, а яшчэ добра працаваць у цудоўнай кампаніі. Калі ёсць дапамога, любая праца рухаецца хутчэй. Да пераваг электрычнай пілы дадаецца і тое, што яе можна спакойна выкарыстоўваць у памяшканні і можна не баяцца атручвання прадуктамі гарэння паліва. Не стаіць праца і на вуліцы. Прыбіраем двор ад пажоўклай травы, кавалкаў шкла, ды бляшанак і іншага смецця. Паколькі тут да гэтага часу шмат розных кавалкаў гнілечы, то на сена такая трава не пойдзе. Проста зграбаем яе ў кучы, а потым спалім на вогнішчы. З абрэзак розных дошак хутка збіраю простую драўляную скрыню, у якую потым збяром гліну, што яшчэ застаецца ў памяшканні. Спачатку прыкручваю ўсе дошкі, а потым на вуліцы адрэжам лішняе бензапілою. Цяпер можна скампанаваць сыравіну ў адным месцы і ў рэшце рэшт прыбраць хату. Пераходзім да самай цяжкай працы на сённяшні дзень. Паколькі нас многа, добра будзе вынішчыць карчы, што займаюць сабой большую частку двара. Бензапілы, сякеры і шмат працоўных рук. Наперад. Зразаем дрэвы ды кушчы і скідваем усё ў некалькі куч ды горбачак. Дзесьці знаходзім кавалкі старога шыфера, шкло, месцамі нават метал. Усё адразу сартыруем, патрэбнае носім да хаты, смецце, відавочна, на сметнік. Разумею, што хутчэй за ўсё, за адзін падыход усё прыбраць не атрымаецца, але спрабуем зрабіць, што паспеем. Тым часам каля хаты праца працягваецца. Мыюцца вокны, таму што мы вырашылі пафарбаваць іх. А таму нам патрэбна ідэальная чысціня. Старая фарба здымаецца шкуркай ці металічнай шчоткай. А для таго, каб вычысціць кожную шчыліну, выкарыстоўваем нават пыласос з аўтамабілю. Затым вокны вымываюцца анучай, амаль да беззаганнай чысціні. Але ўсё роўна, перад фарбаваннем давядзецца паўтарыць гэтую працэдуру. Яшчэ адзін дзень плённай працы скончаны, можна ісці дадому і адпачнуць.
Глядзім на рэзультаты і поўнасцю паглынаемся марамі, калі можна будзе адпачнуць тут, у старой прадзедавай хаце, у гэтай простай сялянскай атмасферы. Тут будзем шукаць новае натхненне, будзем чэрпаць яго адтуль, дзе яго бяздонная крыніца, з нашай гісторыі. Дзякуй за прагляд, падпішыцеся на канал, калі вы тут упершыню, пастаўце падабайкі і напішыце камент. Асабліва, калі чакаеце працяг. Паглядзіце іншыя відэа на гэтым канале. Дзякуй вам за ўсё і убачымся!